Раней у музеі была археалагічная зала, дзе цяпер можна пабачыць лодку суцэльнага дрэва, знойдзеную на Нёмане, і прылады ад каменнага веку, зала народнай творчасці і этнаграфіі, а таксама сакральнага мастацтва. Яны застаюцца і цяпер. Апошнюю задумана падзяліць на рэкрэацыі: каталіцкую, мусульманскую, іудзейскую і, вядома, праваслаўную, дзе можна будзе ўбачыць і мітру патрыяршага экзарха ўсей Беларусі Філарэта. Тут запланаваны, ўжо у нас ёсць вопыт правядзення выступленняў, напрыклад, канцэртных праграм, правядзення тут, у гэтай зале, у іншых залах. У нас ёсць званы, якія гучаць, і мы ўжо рабілі такія канцэрты калакольнага звона. Музей старажытнай беларускай культуры адкрыты для супрацоўніцтва. У яго можа завітаць кожны, нягледзячы, што гэта навуковая установа. А супрацоўнікі музея правядуць экскурсіі для школьнікаў або студэнтаў. Многія экспанаты яшчэ вернуцца на сваё месца, бо абразы часта выстаўляюцца ў іншых музеях або храмах, як спіс Бялынічскай Божай Маці, які сёлета вандраваў па Магілёўшчыне. Але ў музеі ўжо з'явіўся ўзор сапраўднага праваслаўнага алтара, які таксама яшчэ патрабуе ўдасканалення. Алтарь православного храма – это закрытый алтарь, и закрывается он царскими вратами, которые на данном этапе у нас пока отсутствуют. У нас есть несколько древних образцов царских врат, все они уникальны. Калекцыя музея папаўняецца не толькі прывезенымі, прынесенымі экспанатамі, але і падчас закупак, якія праводзіць Нацыянальная акадэмія навук пад кіраўніцтвам старшыні прэзідыума Владзіміра Гусакова. Так у калекцыі з'явіўся фарфор Мейсона, вырабы з металу Жозефа Кросарда з парыжскай майстэрні або Джеймса Дікена і сыноў з Лондона. Это изделие отмечено лондонским клеймом. Называется она интерьерная минажница «Каскад». Имеет назначение не только как ваза для фруктов, но и как ваза для цветов. Состоит она из нескольких вещей, нескольких частей. Такім чынам на выставе можна ўбачыць рэчы, якімі карысталіся беларускія арыстакраты, а можна заўважыць і самога шляхціша, якога яшчэ ўпрыгожыць слуцкі пояс і шабля. Але варта дачакацца кастрычніка, калі запланавана адкрыццё музея старажытна-беларускай культуры.